Начны менеджер. Сёння Хасан, начны менеджер, захварэў, і гэта свята. Так, менавіта. Гэта цуд, якога чакаў увесь персанал гатэлю. Сам Хасан не быў Хасанам. Сапраўднае яго імя ведалі толькі дырэктар гатэлю Амар Алі Аямар і прэзідэнт групы гатэляў Ніндзя. Ён быў туркам і патрапіў у Менск 6 год таму з глухой і занядбанай жабрацкай вёскі, размешчанай дзесьці на захадзе Турцыі. І сапраўднае імя ён насіў Бурак, але праз тое, што ён апынуўся ў Менску, вырашылі яму змяніць імя, каб выпадкова не зменшыць ролю начнога менеджера праз смешную гародніну. Хасан насамрэч рэдкасны казёл з вельмі сумнымі слязлівымі вачыма. 5 доўгіх год запар Хасан кожны вечар прыязджае на працу а 6 вечара і з'язджае 8 раніцы, без выходных, без перапынкаў, без адпачынку. 5 год запар ён, як наладжаны карны механізм, прыязджае на працу адно дзеля таго, каб калупаць персанал, звальняць, сварыцца, лаяць за хібы, ненавідзець супрацоўнікаў гатэлю, зялёнай ненавісцю, самотнага, неўладкаванага, незадаволенага чалавека, ненавісцю мужчыны, які не разумее смаку алкаголю і не ведае асалоды ад шчырага сэксу. Ён усё жыццё марыў пра штосьці выключнае ў сваім жыцці, і як вынік ён гэта атрымаў. Праца начнога менеджера ва ўсходняй Еўропе зрабіла яго амаль не самым вядомым жыхаром ягонай вёскі. Усе яго там паважаюць, цэняць, на руках носяць, але тут яго ненавідзяць усе 400 супрацоўнікаў 5-зоркавага гатэлю. Тут, у Менску, ён жыве ў сваім пакоі, як старая шафа. Тут, на працы, нават калі ён выпраўляецца на рэдкі для сябе адпачынак дадому, на радзіму, ён нікому не кажа, куды едзе, бо тлумачыць беларусам пра размяшчэнне сваёй малой вёскі тое, што як тлумачыць існаванне свету. Хасана ніхто не любіць. Ён тая самая адзінка ў гатэлі, да якой ставяцца з агідай, але дазваляюць існаваць, як пухліне, якая не перашкаджае здароўю і якую лепей не чапаць, каб не нашкодзіць самому сабе. Гэты чалавек паспеў жорстка пакараць аднаго з кухараў. Аднойчы ўвечары, адсачыўшы па камерах, што той скраў колькі палак сакавітага свежага карбанату, Хасан вырашыў пасадзіць чалавека замест звальнення, не разумеючы, што ў таго кухара Валеры, дакладней, другога кухара-асістэнта, шэф-кухара, заробак памерам з 4 палкі карбанату. Начны менеджер затрымаў няшчаснага мужчыну, які ўжо марыў пра тое, што жонка будзе пляскаць у ладкі, пабачыўшы, чым ён разжыўся на працы. Была тэрмінова выклікана міліцыя, якая па прыбыцці не давала веры сваім вачам. Хударлявы кухар Валера, збялелы, з дрыготкімі рукамі і вялікімі вачыма, сядзіць на зэдліку ў кабінеце начнога менеджера, на стале 3 палкі карбанату, а сам Хасан узвышаецца ў фатэлі. Нават міліцыя не разумела, што такога зрабіў кухар, каб прасіць аформіць крымінальную справу, але факт злачынства быў запратакаліраваны і наложаны адміністратыўны штраф. Начны менеджер да гэтага часу не вывучыў ані расейскую, ані ангельскую, ані беларускую мову, размаўляе асобнымі словамі і гукамі. Ён можа набраць на мабілцы пакаёўку і раўсці ёй у вуха, што патрэбна тэрмінова батарэйка. Якая батарэйка? Куды, для чаго, што за батарэйка? І толькі праз паўвечара высветліцца, што адзін з пастаяльцаў тэлефанаваў на рэцэпцыю і прасіў дадатковы абагравальнік у нумар, бо змерз. Альбо Хасан часта перад пачаткам працоўнага вечара ночы абыходзіць усе кропкі: кабінет аховы, камерамены, бар, рэцэпцыя, спа-цэнтр, цырульня, басейн, фітнес, рэстарацыя, нумарны фонд, кухня. Абыходзіць ён, усе яму пасміхаюцца, усе працуюць, бегаюць, варушацца, а ён потым зойдзе ў кабінет да галоўнага менеджера Міхаліны і давай распавядаць, які вэрхал паўсюль адбываецца, якія ўсе лайдакі, і ніхто не працуе, куды гэта яна, як адказная, па гатэлі глядзіць. Трэба тэрмінова ўсіх звальняць, а потым накіроўваецца ў кабінет да дырэктара. І амаль за гадзіну з працоўных месцаў узнікае 2-3 супрацоўнікі. Хтосьці яму не спадабаўся сваёй усмешкай, хтосьці ішоў міма яго і не паспеў першым павітацца. Але з гэтым чалавекам сапраўды немагчыма вітацца. Знікае усялякае жаданне. Ён рукаецца, падаючы сваю далонь млява,
і надзвычайна потная, слізкая, нагадвае вільготную анучу. І гэта млявасць кажа пра пагарду да вас. Гэтая спатнеласць далоні сведчыць пра пэўную няшчырасць, нейкі злосны пачатак. Аднойчы начны менеджер вырашыў кінуць курыць. Таму ўсе сталі заўважаць яго з электроннай цыгарэтай у зубах. Быў позні вечар. З афіцыантаў засталіся толькі дзяжурныя. Сядзелі яны ціхенька ў сваёй каморцы з падагрэвам, самаварам і папяльніцамі. Палілі, пілі турэцкую каву. Раптам заходзіць Хасан і моўчкі пачынае смактаць электронную цыгарэту. Усе таксама маўчаць. Размова была зрэзаная. Ягоным вільготна рэзкім позіркам і традыцыйным пахам адэкалёну пасля галення Old Spice, які ён пакідае па паверхах лёгкім адценнем паху, нагадваючы, што ён ужо прыступіў да працы, што ён тут валадарыць, пазначыўшы свой арэал. Так і сядзяць усе, намагаючыся хутчэй дакурыць і збегчы з кола прысутнасці начнога менеджера, збегчы з гэтага невыноснага атачэння. Як раптам той, пазіраючы на штучны дым ад цыгарэты, прамаўляе: «Скоро все тут умрут», складана прамаўляе без памылак і амаль без акцэнту. Усе аслупянелі, нават не выдыхнуўшы дым. У той жа вечар Хасан, не знайшоўшы на сваім месцы разнарабочага Ваню, пайшоў у кабінет да камерамэнаў і адсачыў па маніторах перамяшчэнне рознарабочага. Вось той аднёс ручнікі ў басейн, вось вярнуўся ў камеру захоўвання, набраў скрыню асвяжальнікаў паветра, абышоў прыбіральні на нулявым паверсе, пакінуў там асвяжальнікі, запісаў, дзе няма туалетнай паперы, і вось Ваня знікае ў пакоі для прыбіральшчыц. Хасан бегам туды, урываецца, як навальніца, у памяшканне, расчыняе насцеж дзверы, пасоўвае ў бок аслупянелую Валянціну Андрэевну, якая толькі і паспела, як пікнуць вітанне, схаваць у кішэньку распакаваны чакалядны сырок. Спіт! Начны менеджер, расчырванеўшыся, усхваляваны, быў на 7-м небе ад радасці. Ён уже тыдзень нікога не звальняў. Разнарабочы Ваня куляй вылецеў з працы яшчэ да раніцы, яшчэ да канца сваёй змены, а Валянціна Андрэевна пашкадавала, што запхнула свой чакалядны сырок у кішэньку фартуха. Цяпер яна была вымушана адмываць чакаляд і салодкі творог у рукамыніц. Хасан – страшны чалавек, дзікун, вар'ят, злы, непадобны да драпежніка, але хутчэй нагадвае старога быка, якому вельмі брыдка жыць сярод людзей, такім старым і кастрыраваным. Таму менавіта сёння ў гатэлі свята Хасан сапраўды захварэў. Напэўна, яго не будзе некалькі тыдняў. Увесь персанал дыхае вольна, працуе шпарка, весела і лёгка. Ніхто не думае пра тое, што робіць штосьці не так. Ніхто не хвалюецца быць раптоўна схопленым падчас спажывання чакаляднага сырка альбо падчас 30-хвіліннага адпачынку. Няхай нават і ў пакоі прыбіральшчыц на брудных ручніках і анучах. Ноч. Хасан у майтках і аднаразовых белых тапачках з лягатыпам свайго гатэлю сядзіць у кватэры, ва ўласным фатэлі каля тэлевізара. Спіна ўся зарослая, згорбленая, на падбароддзе неахайная шчэць, на макаўцы лысіна, аточаная з бакоў раскудлачанымі валасамі. Ён не можа заснуць. Па-першае, праз кашаль і боль у грудзях. Па-другое, за 5 год ён настолькі абвык па начах працаваць, што проста не ведае, як гэта магчыма заснуць у цемры ноччу. Па тэлевізары паказваюць эратычны фільм «Элена ў каробцы». Ён не сочыць за сюжэтам. Ён сядзіць на ложку, сумны, незадаволены жыццём. І яму так моцна хочацца заплакаць, зараўці, закрычаць, застагнаць, хоць нейкім чынам праявіць свае пачуцці. Выплакаць усё тое, што назапашвалася столькі год, выплюхнуць усю крыўду і незадаволенасць жыццём, але ён не здольны гэта зрабіць. Вочы сухія, як пустэльня, цела гарыць, і толькі знутры штосьці клякоча, нібыта кашаль, нібыта душа. Ён не здольны тут і цяпер заплакаць альбо паказаць свой боль, свой адчай, бо бачыць, што ягоная ціхая жанчына, з якой ён сустракаецца месяц, ляжыць у ложку, яшчэ не спіць. Яна глядзіць фільм.